Прэзідэнт сыходзіць? Няўжо? Галоўчынка ледь не забіў Лукашенку. Новый загад ад Лукашенки. Откопать всех, кто служили, и встряхнуть. Позва на той свет. У меня вопрос к следователям Пуховского РОВД. Вы мне не скажете, что вы там курите? Ратавальнікі пужаюць НАТО. Адні вы згарэла Ніва. І не толькі. На шкодзе нарабіў шкоды. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэтыя і іншыя падзеі ўжо зараз у нашым выданні. Заставайцеся з намі. Зараз у Нью-Йорку праходзіць чарговая генеральная асамблея Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. На ёй прысутнічаюць лідары большасці краін. Праўда, Пуціна і Лукашэнкі там няма. Можа, не лічаць сябе лідарамі? Ці хутчэй за ўсё ж іх не лічаць. На генеральнай асамблеі выступіў прэзідэнт ЗША Байден, які сярод іншага патлумачыў сваё рашэнне не ісці на другі прэзідэнцкі тэрмін. Я очень люблю свою работу, но свою страну я люблю больше. И после 50 лет общественной службы я принял решение, что настало время для нового лидерства, которое возьмет в свои руки управление моей страной. Поэтому давайте никогда не забывайте, что есть что-то более важное, чем оставаться у власти. А такой могла быць рэакцыя Лукашэнкі, калі б ён это слухаў. Відаць, з дуба Джо упаў, думае Лукашенко. Ну хіба што ёсць важнейшае за ўладу? Таму ён дзе сыдзе не іначай, як толькі ўперад нагамі. Пакуль сусветныя лідары праціраюць штаны на паседжаннях генеральнай асамблеі, Лукашенко рыхтуецца да вайны. Нам надо готовиться к войне. Ён паехаў пад Баранович інспектаваць свае войскі. Пры гэтым па дарозе ягонаму верталёту пашанцавала размінуцца з расейскім беспілотнікам, які прылетаў непадалёк. Было заўважана, што ў вайсковым намёце, дзе праходзіла нарада, стаялі як мінімум 4 кандыцыянеры. Відаць, Лукашенко зусім перагрэўся. Горячий совсем белый. Вы не волнуйтесь. Але ўсё ж хвалявацца прыходзіцца, калі дарослыя дзядзькі сабраліся ў вайну пагуляць. Вось якую страшную штуку галоўчынка ў руках трымае. А раптам бабахне. Не збіў беспілотнік, дык галоўчынка заб'е. Ды ён не зараджаны, скажаце вы. Вось 2 гады таму польскі паліцыянт таксама так думаў, калі вырашыў пераставіць 2 гранатамёты, што атрымаў у падарунак ад украінскіх калегаў. Бабахнула так, што аж вокны павыляталі. Добра, што сам жывы застаўся. А можа, галоўчынка і праўда хацеў бахнуць па Лукашэнку? Ці толькі папужаць? Як вы думаеце? Размаўляючы са сваімі вайскоўцамі, Лукашенко сказаў, што яны пабачылі шмат навінак. Мы много увидели новинок. Улічваючы тое, што ў навінках знаходзіцца галоўная беларуская псіхлякарня, навінкі апошнім часам мы бачым кожны дзень і па некалькі разоў. І мы зараз вам пра гэта раскажам. Вось Лукашенко загадаў сваім генералам адкапаць і встряхнуть. Спачатку, вядома, адкапаць. Была поставлена задача напрямую ОМОНовцам, спецподразделениям, Алмаз, Альфа там и так далее, и нашим внутренним войскам была поставлена задача откопать всех, кто служили. А адкапаўшы, трэба добра страсянуць, каб прывесці ў пачуццё. Надо встряхнуть. І Лукашенко паабяцаў, як толькі выкапае бульбу з буракамі, усё жестачайша праверыць і разбярэцца. Па ўсяму, відаць, падначальныя не сталі чакаць, пакуль Лукашенко з імі жестачайша разбярэцца, і стрымгалоў кінуліся выконваць яго распараджэнне. Інакш як патлумачыць, што ў Пухавіцкім раёне жанчына атрымала позву на імя яе сына, які памёр больш за 10 гадоў таму. И дарэмна яна абураецца. У меня вопрос к следователям Пуховского РОВД. Вы мне не скажете, что вы там курите? Згодна той позвы, яе сын павінен з'явіцца ў кабінет да следча ў 10 гадзін, хвіліна ў хвіліну. А калі не з'явіцца, то ў позве і наступствы прапісаныя. Жанчына ніяк не можа зразумець прычыну выкліку. Я его похоронила 9 июля 2013 года. В качестве какого свидетеля он может проходить у вас и по какому делу? Хіба на тым свеце, што паспеў натварыць? І галоўны прокурор Швед паручыў следчым разабрацца. У Лукашэнкі ж зараз і мёртвых судзяць. А можа, ён калісьці служыў у якіх элітных войсках, і следчыя, выконваючы загад Лукашэнкі, вырашылі яго адкапаць і страсянуць.
Не толькі высокае начальство любіць гуляцца ў вайну, гуляю і больш дробнае. Сваё вайсковае свята нядаўна зладзілі і работнікі Міністэрства надзвычайных спраў. Яны вырашылі вярнуцца ў часы Другой сусветнай вайны і паказалі, як нейкае свята. И перенесли нас всех во времена Великой Отечественной войны, когда наши бойцы действительно в полевых условиях готовили очень вкусные блюда. И вот сегодня все члены наших семей, все наши дети, наши работники, они перенеслись в это время и действительно получили удовольствие от этих вкусных полевых блюд. Вельмі ж гламурненькая ў іх атрымоўваецца вайна. А цётку, што чытае закадравы тэкст, не іначай з саміх навінак даставілі. Дети уходят на войну. И те краски, которыми обладает война, это не только горечь и страх. Еще это и яркие краски салютов, побед, радости. Вось як гакнулі з гарматы, то недзе ўся ната затрэслася. Невядома толькі ад чаго. Гледзячы на іх, і дзядзька з Добружскага району, што на мяжы з Украінай, цэлы арсенал у двары выставіў. Короче, обычное отделение Беларуси. Что тут происходит, я не знаю. Но что-то происходит. Как вам такой интерьерчик? Паглядзяць украінцы на гэта з дрона, спужаюцца і не будуць нападаць на вёску. Тым часам у Бабруйскім раёне ў вёсцы Фартуны тая ж Фартуна адвярнулася да аднаго з жыхароў. Яго суседзі займаліся любімай справай лукашэнкаўскіх сілавікоў, наводзілі парадак. Яны вырашылі спаліць смецце на сваім участку, але дрэнна пагасілі полымя. Мужчына это ўбачыў і патэлефанаваў ратавальнікам, але пакуль тыя прыехалі, агонь паспеў пашкодзіць яго гаспадарчую пабудову, знішчыў частку даху, франтоны, сцены. Хату, на шчасце, удалося ўратаваць. Можа, ўсё ж шчасце, што вёска носіць назву Фартуны, што значыць шчасце. Падобны выпадак адбыўся на фронце, толькі там Фартуны побач не аказалася. Справа была так. Расейскаму вайскоўцу камандзір забараніў карыстацца сваім аўто без дазволу, але той загад парушыў. І камандзір вырашыў яго пакараць, загадаў уласнаручна спаліць сваю ніву. Вайсковец абліў сваю ніву гаручай вадкасцю і падпаліў. Ды так, што сам ледзь не загарэўся. Было то ў Арэхаўскім раёне Запарожскай вобласці. Ад нівы вайскоўца загарэлася ніва, у сэнсе поля, і лясная паласа. Паведамляецца, што ў выніку пажару быццам бы згарэлі 4 бронетранспарцёры і 2 танкі. Але камандзір мусіць быць задаволены. Салдат застаўся без калёс. Атрымалася, як у песні Михаила Еўдакімова пра арэнду. Ведь не беда, что все без крыш, зато Ивану вышла шиш. Сапраўды, замест аўто атрымаў Іван шыш. А што згарэлі танкі, то іх халера з імі, з тымі танкамі. А ў Лідскім раёне яшчэ ў жніўні на ніве згарэў камбайн. Прычым не свой, а чужы, які гаспадарка арэндавала ў суседняй. Страты склалі больш за 60 000 рублёў. І вось пракуратура Лідскага раёну жестачайша разабралася і знайшла вінаватага, дакладней вінаватую. Ёй аказалася 41гадовая намесніца дырэктара прадпрыемства. Няўжо яна ўласнаручна падпаліла той камбайн, як салдат сваю ніву? Ды не, яна адправіла камбайн у поле без сродкаў пажарагашэння, не арганізавала дзяжурства дабравольных пажарных камандаў, што і прывяло да пажару. Знайшлі крайнюю. Не дапамагло і тое, што, напэўна, начальніца вялікая прыхільніца Лукашэнкі і горача падтрымлівае яго палітыку. У апраўданне жанчыны скажу, а дзе браць тых людзей у тыя каманды, калі ў вёсках амаль адным пенсіянеры? А дзе браць грошы на ўсе гэтыя супрацьпажарныя цацкі? А ўсялякія правяраючыя, якіх развялося, як у сабакі блох, усё ездзяць і патрабуюць. Хіба толькі зрабіць тую каманду з падручных сродкаў, як дзядзька з Гомельшчыны зрабіў свой арсенал. Ды ў раённае начальства іншыя, больш глобальныя праблемы. Нядаўна там на поўным сур'ёзе абмяркоўвалі домік для Дзеда Мароза. І толькі 5-я частка апытаных выказалася супраць. А вы пра нейкія супрацьпажарныя каманды тут кажаце. Вернемся зноў на Гомельшчыну. Тэлеграм-канал «Беларусь за МКАДом» показал чаргу до мясцового костоправа. 5 часов собрался народ. Сказали: женщина добрая, покажите, пожалуйста, сколько людей в 5 утра в поликлинике в городе Мозыре хотят попасть к травматологу. Вон все с палочками, вот с палочками. Это целых тут мало, в основном все вот раненые.
Поглядите. Одни костыли. Но мы не теряем надежду. Сапраўды, надзею губляць не варта. Затое начальство недавно выпустило новые значки до стагоддзя района. На 250 значков потратили 22,5 тысячи рублёў з бюджету. Таким чынам, кожны значок абышоўся ў 90 рублёў. Некалі казалі, я тебе покажу, по чым сыры ў мазыры. А мазырскія начальнікі показалі, по чым значкі. Імі ўзнагародзілі чыноўнікаў, кіраўнікоў прадпрыемстваў, ветэранаў і нават папоў. А ў горадзе Бярэзань мясцовы жыхар, падняўшы градус сваёй крыві, прабіў сэрца. Толькі не стралой Амура сваёй каханай жанчыне, а сваім аўтам збіў дэкаратыўнае сэрца, што было ўсталявана ў горадзе на Беразіне. В сердце! В сердце! А нечае рознае сэрцы ўздоўж дарогі выстаўляць. Вось так на сваёй шкодзе нарабіў мужик з Бярэзані шкоды. Пра законапаслухмянасць беларусаў ходзяць легенды, а суседзі не прымінуць, каб з гэта не пакпіць. Нават на лаўку беларусы залазяць папярэдні абутак зняўшы. Ці стаяць на пустой вуліцы перад светлафорамі, чакаюць, пакуль зялёнае святло не загарыцца. Сам бачыў, як на Глыбоцкай плошчы зграя сабак пераходзіла вуліцу па пешаходным пераходзе. А зараз з'явілася відэа лася, які пераходзіць дарогу па зебры. Можа, это не беларусы такія? Можа, сама зямля спрыяе тут законапаслухмянасці, што нават звяры жывуць па законах. Лукашенко гэтымі карыстаецца ўжо 4-е дзесяцігоддзе, хоць сам законы не выконвае. Але ж ён не беларус, і нават да лася яму далёка. На этом у нас усё. До сустрэчы на наступным тыдні ў наступным месяцы. Вялікі дзякуй за прагляды і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайте наш канал, ставьте падабайкі ці не падабайкі, каментуйте, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украине!